На гэтым тыдні ў Маскве і Петербургу і шэрагу іншых гарадоў еўрапейскай часткі Рассіі пачалі з'яўляцца абмежаванні на набыццё паліва. Там зараз вось прадаюць літаральна 60 літраў у адныя рукі. Бачна, што на рынку паліва ў Расіі як бы ўзніклі праблемы праз вайну. Ці стварае гэта, на ваш погляд, сітуацыю, умовы для атрымання сверхпрыбыткаў для беларускіх НПЗ, гэта «Нафтан» і «Мазырскі НПЗ». Што вы пра гэта думаеце? Так, глядзіце, тут, ну, паколькі у нас тут вельмі ўсё закрыта, на якіх умовах там Беларусь прадае сваё паліва ў Расію, то ну, тут даволі цяжка сказаць. Ну, вось то вы глядзіце, там усе шмат пісалі пра тое, што там у 26 разоў выраслі пастаўкі продажы беларускага паліва на расійскай, значыцца, біржы ў Петербургу. Але тут як бы, ну, у адносных лічбах яно выглядае так вельмі круто, 26 разоў. Але ў абсалютных гэта нішто, таму што там ідзе гаворка пра, ну, абсалютна такія вельмі малыя аб'ёмы. Гэта практычна нішто. Гэта робіцца як бы для чаго? Для таго, каб, ну, у Расіі асноўная частка паліва, яна прадаецца не праз біржу, але біржа, вось гэтыя біржавыя кошты ўплываюць на, ну, на кошты, ў прынцыпе, на іх як бы арыентуюцца. І калі там прадаюцца нязначныя аб'ёмы паліва, і прадаючы нязначныя аб'ёмы паліва, вы можете ўплываць на кошты, яны будуць заставацца крыху меншымі. Вось, але гэта, ну, як бы гэта, па-першае, гэта працуе ва ўмовах, калі адносна невялікага дэфіцыту, а зараз у Расіі мы бачым, што ёсць вялікі дэфіцыт. У Расіі скарацілася там пару тыдняў таму прэзідэнт Зеленскі казаў пра 10%, зараз ужо, вось, здаецца, Bloomberg пісаў пра 13%. Ну, гэта як бы шмат. Беларусь у мінулым годзе па дамоўленасцям з расійскім урадам прадавала паліва, ну, не прадавала паліва, а працавала на умовах вось давальчыцкага сыр'я. Калі расійская нафта заходзіла на беларускі НПЗ, яна там перапрацоўвалася, але гэта паліва, яно належала не беларускім НПЗ, а яно належала кампаніям, якія пастаўляюць вось гэтую нафту, а яны плацілі за перапрацоўку. Але дзякуючы гэтаму, Беларусь дамовілася аб выгодных умовах паставак расійскай нафты ўжо непасрэдна на беларускі НПЗ. Як бы, ну, і Лукашенко вось сказаў, што для Беларусі, не гледзячы на рост вось гэтых мировых коштаў, кошты застануцца ніжэйшымі. То бок, ну, як бы гэта выгадна. Я не ведаю, ці можна казаць пра сверхпрыбыткі, ну, хутчэй за ўсё не, таму што ўсё ж такі расійскі рынок застаецца для Беларусі непрэміяльным рынкам. То бок, ну, зараз там беларускае паліва, яно прадаецца даражэй, чым, ну, вось, як бы, расійскае паліва, да, крышачку, таму што там расійскія кампаніі атрымоўваюць дэмпфер, беларускія не, там вось гэта ўсё, да. Але яно не так дорага прадаецца, як Беларусь яго прадавала да гэтага часу у краіны там Азіі. Вось, ну, в асноўным у краіны Азіі. То бок гэта, ну, не прэміяльны рынок, але зноў жа ва ўмовах, калі вось там, ну, адбываецца невядома што, калі Армузскі праліў перакрыты, калі там, вось Эміраты гэта быў такі хаб для адкуль гэта беларускае паліва пастаўлялася ў іншыя краіны, вось у гэтых умовах продажы на расійскім рынку, яны робяцца выгаднымі для беларускіх НПЗ. Можа, яны не атрымоўваюць звыш прыбыткаў, але яны атрымоўваюць прыбыткі. Ну і, власна кажучы, мы бачым, што неяк наладзілася сітуацыя з беларускімі НПЗ, неяк, ну, па косвенных дадзеных мы бачым, што там зараз не так усё дрэнна з эканамічнымі паказчыкамі вось Мазырскага раёну і Наваполацкага раёну, як гэта было там, ну, яшчэ ў мінулым годзе. Вось, то бок, карацей, звышпрыбыткаў няма, але дзякуючы гэтаму ёсць прыбыткі. У мяне тады пытанне, як вам падаецца, ужо калі трохі адысці ад расійскага рынку і падумаць, ва ўмовах росту коштаў увогуле на міжнародным рынку на паліва з улікам вайны на Блізкім Усходзе, ці можа там Беларусь атрымліваць гэтыя звышпрыбыткі не ў Расіі, а, ну, на рынку СНД, ці куды яшчэ ёсць магчымасці пастаўляць гэтае паліва там ва ўмовах санкцый зараз? Як вам падаецца? Глядзіце, а рынок СНД гэта дзе?
Ну, то бок, а куды рынок СНД? Ну, Казахстан, там есть свое палево, да, Средняя Азия, ну, там таксама есть палево з Казахстану, ну, у Азербайджан продаваць беларускае палево, ну, як бы гэта крышачку неяк было б дзіўна. Вось, ну, тут зноў жа, тут ёсць як бы, тут як гэта сказаць, дзве процілеглыя тэндэнцыі. З аднаго боку, так, кошты на паліва растуць, а Беларусь, хутчэй за ўсё, мы гэтага не ведаем, але, ну, потому што казаў Лукашенко, атрымоўвае ўсё ж такі нафту танней, чым яна прадаецца на сусветных рынках. То бок гэта для Беларусі выгадна, і Беларусь вось на гэтым можа зарабляць. З іншага боку, паколькі там армузскі праліў перакрыты, то ёсць праблемы, магчыма, то ёсць праблемы з лагістыкай. Ну, яны былі яшчэ месяц таму, зараз, ну, зараз цяжка сказаць пакуль што, ці яны засталіся. Вось, таму тут, ну, як бы процілеглыя такія тэндэнцыі можна назіраць. З аднаго боку, так, кошты растуць, з іншага боку, ёсць цяжкасці з продажамі. Але, як мы бачым, беларускі гандлёвы баланс паляпшаецца, ну, і паляпшаецца ён у тым ліку па таварах, чаго вось як бы даўно ўжо не было, і паляпшаецца ён хутчэй за ўсё якраз менавіта дзякуючы продажам паліва і дзякуючы продажам угнаенняў беларускіх, ну, таму што мы можам іх зараз прадаваць без вось, ну, з меншай прэміяй за рызыку пасля таго, як Трамп адмяніў санкцыі супраць беларускіх угнаенняў. Вось, таму, ну, глобальна хутчэй за ўсё Беларусь у выйгрышы застаецца. Ну, калі вось там як бы выйгрышаў болей, чым там стратаў. Я тады зноў вярнуся да Расіі. Вы распавялі, што зараз як бы дэфіцыт паліва там на рынку Расіі, вось па версіі Bloomberg, там можа складаць 13%. В умовах таго, што такіх абмежаванняў для беларускіх НПЗ няма, ну, і маем на ўвазе такіх жа, як у Расіі. Ці можа там рэжым неяк дапамагчы расіянам так, менавіта, каб трошки стабілізаваць сітуацыю, ці такое немагчыма, і тут павінны быць нашмат большыя як бы рэсурсы і магутнасці такіх НПЗ, і іх павінны быць нашмат болей, чым яны ёсць у краіне. Глядзіце, глобальна не, ну, то бок глобальна выправіць сітуацыю з палівам на рынку Расіі Беларусь не можа, беларускія НПЗ не могуць, таму што, ну, таму што вось там Беларусь вырабляе бензіну ў 10 разоў меней, чым нават болей, чым у 10 разоў меней, да, чым гэта патрэбна Расіі. Па дызельнаму паліву там у 15 разоў, здаецца, меней. Пры гэтым тое, што мы вырабляем, ну, палова гэта павінна ісці на беларускі рынак, таму што, ну, як бы нам таксама трэба сваё паліва, ну, нам трэба паліва на беларускім рынку. Таму глобальна Беларусь дапамагчы Расіі не можа, але тое, што рабілася і напрыканцы мінулага году, і тое, што рабілася у 24-м годзе, калі таксама былі украінскія ўдары, ну, правда, не ў такіх маштабах, як цяпер, Беларусь можа дапамагаць, і гэта робіцца, у вырашэнні такіх праблемы лакальных дэфіцытаў. Ну, вось калі ў нейкім расійскім рэгіёне не хапае паліва, то, ну, у рэгіёнах Расіі, еўрапейскіх рэгіёнах Расіі, которые, ну, там недалёка ад Беларусі знаходзяцца, то туды вось так можа ісці паліва з Беларусі, і яно можа вырашаць вось гэтую лакальную праблему вось асобнага расійскага рэгіёна. У гэтым сэнсе так, у сэнсе глобальным, што Беларусь там выратуе расійскі рынок, ну, то відавочна, што не. І тады, напэўна, апошняе пытанне. Як вам падаецца, ці вывучыла беларуская ўлада тыя ўрокі, якія яе напаткалі ў мінулым годзе якраз Бульбай, калі вось таксама ўзнікла неабходнасць і магчымасць зарабіць на расіянах, пастаўляючы там беларускую сыравіну, вось яны бульбу даслалі, а на беларускім рынку нічога не засталося. Як вам падаецца, ці магчыма такая сітуацыя зараз, асабліва цяпер летам, калі вось ідзе актыўныя сельскагаспадарчыя працы, і там пачатак восені таксама гэта можа закрануць, як бы, таму што актыўна выкарыстоўваецца тэхніка, і патэнцыйна гэта можа
стварыць пагрозу. Вось калі такая сквапнасць беларускага рэжыму можа сыграць супраць яго ж. Як вам падаецца, такі сцэнар увогуле магчымы ці не? Ну, хутчэй за ўсё не. Ну, просто по той простай прычыне, што рынок паліва ён значна больш лепей кантралюецца, чым рынок бульбы. Да? Вось, ну, паліва гэта два дзяржаўных завода, якія яго вырабляюць, і больш ніхто, а бульбу там вырабляюць у нас, ну, усе. Да? Таму гэта лёгка кантраляваць, і вы ведаеце, колькі у вас паліва ёсць, вы ведаеце, колькі яго вам трэба, вы ведаеце, якія аб'ёмы вы можаце прадаць, да, і якія аб'ёмы яго вы прадаеце, таму што, ну, там з бульбай там же была іншая гісторыя, там, ну, просто там, я не ведаю, асобнае прадпрыемства, там кожны стараўся прадаць гэтую сваю бульбу, ну, і просто яны просто не ўсачылі за тым, што адбываецца, яны не паспелі гэта зрабіць. Ну, а тут гэта ўсё проста ўсачыць, таму, ну, я не думаю, што там беларускія ўлады дапусцяць дэфіцыт паліва на беларускім рынку, ну, то бок дапусцяць дэфіцыт, каб прадаваць болей у Расіі. Ну, хутчэй за ўсё не, гэта падаецца малаверагодным.